Благословення Твайго Бацькі, няхай спадарожнічае Табе да алтара Пана і на шляху Твайго святарскага жыцця. У ім'я Отца, Сына і Духа Святого. Амин. Благословення Твою, Мать, няхай спадарожнічае Табе. Марыя, Каралева святароў, няхай адорыць Цябе сваёй апекай. У імя Айца і Сына і Духа Святого. Амин. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогие браты и сестры, збираемся мы сегодня, казалось бы, на звычайной недельной мши, як что тыдзень, штогод збираемся на 11 на Святой Евхаристии. Але сённяшняя Евхаристия для нас з'яўляецца незвычайнай. Мы сегодня будем сведками, калі новый святар, які яшчэ учора прымаў святарскія пасвячэнні з рук нашага біскупа Владзіміра, там, у Гродзенскай катедры, сёння распачне сваю першую святую Евхарыстыю. Першая святая мша, якую святар адпраўляе. І цешымся і радуемся, што свой святарскі шлях ксёндз Аляксей Ціхан добра нам вядомы, які праз шмат гадоў свайго жыцця быў нашым парафіянінам, быў нашым семінарыстам, нашым клерыкам, якога мы добра ведаем, якога мы, магчыма, з'яўляемся роднымі, сябрамі, добрымі знаёмымі. Сёння ён, ксёндз Аляксей, распачне сваю першую Евхарыстыю перад гэтым Божым алтаром у гэтай парафіі, у гэтай святыні. Парафія наша лічыць каля 600 гадоў. І ў гэтай святыні, і ў святынях нашай парафіі і іншых, якіх ужо не існуе, праз гэтыя 600 гадоў многія святары служылі Божаму народу, Божаму люду, у першую чаргу спрабуючы найсвяцейшую ахвяру. Сёння, ксёндз Аляксей, ты пачуеш розныя словы, прыемныя, добрыя словы, словы віншавання, але найважнейшае, што ў святарскім жыцці ёсць і адбываецца, гэта момант спрабавання святой Евхарыстыі. Бог дазволіў табе на моцы святарскіх пасведчанняў прыносіць Божаму люду самого Христа. В сённяшнім Слове Божым мы чуем, як сярод цемры для вучняў, поўных страху і немачы, прыйшоў Христос і сказаў: «Супакой вам». Ксёндз Аляксей, за хвіліну ты распачнеш Евхарыстыю, тваім заданнем будзе прыходзіць да кожнага чалавека, асабліва да таго, хто будзе перажываць сваю цёмную ноч, да таго, хто будзе перажываць сваю цемру свайго жыцця. Твоё заданне прыйсці да яго і сказаць яму ад імя Христа: «Супакой табе». Няхай твоя святарская паслуга, якая распачнецца ў твоей роднай парафіі, будзе прадаўжэннем той шматвяковай гісторыі, якую тут і цяпер чынілі розныя святары, якія служылі ў гэтай парафіі, якія паходзілі і паходзяць з гэтай парафіі. Мы сёння разам, як адзіная парафіяльная супольнасць, будзем маліцца аб тым, каб твоё святарства было тым добрым і магутным прадаўжэннем той шматвяковай гісторыі лідскай фары, лідскай парафіі. Вядома, з распараджэння ксёндза біскупа ты праўдападобна не вернешся служыць у сваю родную парафію. Это практычна немагчыма, аднак няхай гэтая добрая вера, няхай свядомасць тых людзей, тая духоўная традыцыя, у якой ты вырас, тое дабро, якое ты вынес са сваёй сям'і, няхай яно будзе там распаўсюджана, няхай яно будзе удзяляцца, прапаведавацца там, дзе Бог праз волю ксёндза біскупа цябе паставіць. Каб і ў тых месцах, у тых парафіях, у тых супольнасцях ты таксама прымаў тых людзей, той люд Божы, як родных людзей, як сваю сям'ю, каб ты ім Езусаву Евхарыстыю нёс. Гэта найгалоўнейшае, што святар можа спаўняць. Галоўнейшая місія, і ты, ксёндз Аляксей, гэтую місію тут распачнеш. Няхай Марыя, маці святароў, заўсёды табой апякуецца. Няхай яна ў свайго сына выпрашвае для цябе
гэтую ласку, каб ты заўсёды помніў і цешыўся і перажываў сваё святарства не як прывілей, не як нейкае выключнае заданне, але як Божую місію будаваць, несці гэты касцёл, умацоўваць яго, рабіць людзей шчаслівымі, рабіць людзей тымі, хто выходзяць са сваёй цемры, са сваіх перажыванняў і напаўняюцца Божым святлом. Вітаем цябе ў нашай парафіяльнай супольнасці ўжо не як дыякана, не як клерыка, але як святара. І просім, каб ты распачаў гэтую у імя Божае, распачаў гэтую свой святарскі шлях, свой першай Еўхарыстыі тут, пры нашым лідскім прыфарным алтары. У імя Отця і Сина і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усіми вами. Вітаю вас, браты і сёстры. Это моя первая святая мша, и на этой первой святой мши я хотел бы узнести интенцию до Бога за себе, як подяка за дар життя, дар святарства, каб быць сапраўды годным таго, каб быць сапраўды Божым святаром, каб Бог дзейнічаў праз мяне, і асабліва сёння ва ўрачыстасць Святога Духа, каб Дух Святы сапраўды дзейнічаў ва мне, каб я дзейнічаў для таго, каб несці вам Христа, і каб праз маё жыццё кожны чалавек, якога я сустрэну ў сваім жыцці, сапраўды прыбліжаўся да Бога. А цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
помолимся. Боже, Ты праз таємницю сьогоднішнього свята освячаєш свой костел, який однає все племена и народы. Наполнив весь свет дарами Духа Святого и обновил в сердцах верных плен Твоей ласки, якую мы отрымали на початку обвящения Евангелия, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі настаў дзень Пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме юдэі, людзі пабожныя з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гавораць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і медзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Благослови, душа моя, Пана. Пане Боже мой, Ты вельми великий, незлічоныя, Пане, Твои справы. Земля наполнилася Твоими створениями. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Ты забираешь ихни духи, яны гинуть, и вертаются у свой пыл. Ты посылаешь Своего Духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Нехай Пана слава триває навеки, нехай Пан радується справам своїм.
Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, ніхто не може сказати «Єзус Пан», калі не будзе у Духу Святым. Розныя ёсць дары, але той самы Дух. Розныя служэнні, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Як адно цела, але мае многа членаў, якія хоць іх шмат, складаюць адно цела, так і Христос. Бо ўсе мы у адным духу ахрышчаныя, у адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоеныя адным духам. Гэта Слова Божае. Боже, Дух Святы, прийди, и небесного спошли, нам святла Твоего струмень, Ойча убогих поспеши, сердцу правду покажи, и свои дары нам дай. Утешитель сердц людских, наимилейший гостю их, осолода стомленных, odpoczynek zmученных, и вода для прагнучих, утешение плачучих. О святло счастливое, в сердца вглыб вникливое, Твоих верных наполняй, без Твоего дыхания, что ж ся род створения, пустота и небытие, что нечисто в нас обмы, что засохло оживи, что поранена злячи, что в нас твердое схили, скривлена промым чині, холод серця разогрей. Дай Твоим же верным Божьей ласки певным всем Твоих святых даров. Дай заслугу мужности, вытривалость в верности, дай и радость вечную. Амен. Alleluia, alleluia, oh alleluia, alleluia, alleluia.
сердце своих верных и запалил их огонь своей любовью. О, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Отец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога, каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Хто можа, присядьте на хвилинку. Похваленный Иисус Христос. Вам повезло, бо ksiądz Prymicyant просил, как 10 минут только было казание, тому будет коротко. А коли коротко, так дозволь, ksiądz Алексей, что скажу так особисто от сердца, так як это адчуваю. Калі у 96-м годзе я пашоў у семінарыю, вядома, малады хлопец, поўны энергіі, поўны такой: буду ўжо ксяндзом почти завтра. Хоць моя дарога да святарства была 11 гадоў. І падышоў да айца духоўнага, да такога старэнькага ксяндза, якому было ўжо каля 90 гадоў, і кажу: «Ойча, як быць святым святаром?» Толькі прыйшоў у семінарыю. Кажу: «Як быць святым святаром?» А ён паглядзеў на мяне, пэўна сваё падумаў, думаю, хлопча, але кажа мне так, паглядзеўшы на мяне: «Заўсёды шукай позірку Пана Езуса». Я думаю, что за напутствие? Ну я же так пришел в семинарию, я вось полной надеи, я гляжу ж на Езуса. И ведаете, теперь с перспективы моих годов святарства я зразумел. Ksiądz Алексей, и тебе жадаю, заўсёды гляди на Езуса. Заўсёды шукай позірку Пана Езуса. Учора ты у Гродні, у Гродзенскай катедры перажыў, напэўна, цудоўныя моманты. Мша трывала 2,5 гадзіны, як ksiądz Алексей казаў, гэта так пролетела, як 2 минуты. Ты святар назаўжды, ты ksiądz, каплан, ты чалавек, якога выбраў Бог. І аб гэтым памятай заўсёды, што цябе выбраў Бог. Гэта не ты захацеў. Цябе выбраў Пан Езус, гэта Ён паглядзеў на цябе, выцягнуў да цябе руку і сказаў: «Лёша, ідзі за мною». А цяпер, ksiądz Алексей, далей ідзі за мною, бо я цябе выбраў, я цябе люблю, і ты мне патрэбны. Я даў табе пакліканне. І сённяшні дзень, гэта ўрачыстасць паслання Духа Святога, як жа цудоўная ў гэты дзень прыміцыя твая, як жа гэта сімвалічна. Бо толькі тады будзеш святаром сапраўдным, калі будзеш напаўняцца моцай Духа Святога. Не толькі цяпер, але ў кожным дні твайго служэння. Што кажа сённяшняе Евангелие? Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Шукай позірку Езуса, бо калі будзеш спатыкаць позірк Езуса і будзеш жыць ім, будзеш узрадаваны, будзе ў тваім сэрцы радасць. І гэта сапраўды.
Бо ведай, што у тваім святарскім жыцці будуць розныя моманты. Многа будзе момантаў радасці, перажыванняў, як цяпер, напэўна, перажываеш, калі адпраўляеш гэту першую святую імшу. Будзе многа радасці, калі людзі будуць прыходзіць: «Ойча, дзякуй табе за споведь, за сакраменты, дзякуй за твоё слово, за казанне, за надзею, якую даеш». Гэта будзе, і гэта класна, гэта цудоўна, і тады яшчэ больш хочацца жыць і служыць другім людзям. Але ў тваім жыцці будуць і моманты, напэўна, бо ты чалавек, дзе, як кажа Евангеліе, вецер прыйдзе, і дождж, можа, пойдзе. Але ведай, што з табой заўсёды Езус. Ведай, што Пан Езус ніколі ад цябе не адвернецца. Я вельмі люблю усміхацца да людзей таксама. І на пачатку майго святарства некаторыя пыталіся: «Ойча, чаму вы пастаянна усміхаецеся?» Калі я перастаў усміхацца: «Ойча, чаму вы не усміхаецеся ўжо?» Заўсёды будзе той, каму ты будзеш як бы не даспадобы па-людску. Але ведай зноў жа гэтую праўду, што Езус цябе выбраў і Езус з табой. Ты не для таго, каб усім дагадзіць, для таго, каб абвяшчаць Божае Слова, каб гаварыць усім, што Езус цябе любіць. І перш за ўсё ксёндз Алексей любіць цябе. Езус, які прыходзіць да вучняў, якія спалоханыя, якія баяцца, перажываюць, Езус кажа: «Спакой вам». Езус кажа сёння табе, ксёндз Алексей: «Спакой, я з табою». Езус кажа кожнаму з нас, нам, святарам, і вам, дарагія браты і сёстры, дзеткі, моладзь, дарослыя: «Спакой вам». І для кожнага хрысціяніна няхай гэтыя словы будуць у памяці, у свядомасці кожны дзень: «Спакой вам». Чаму спакой у гэтым неспакойным свеце? Бо я, Езус, з табою. Бо я, Езус, даю табе сілу і моц, і перш за ўсё маю любоў, якая ніколі не мінае. Езус кажа далей: «Прыміце Духа Святога». Гэта кажа Езус кожнаму з нас праз апосталаў. І перш за ўсё табе, ксёндз Алексей, прымі Духа Святога. І жый Духам Святым, напаўняйся ім кожны дзень. Як? У штодзённай малітве, як у брэвіярыі, як у адарацыі Пана Езуса, як у справаванні святой імшы. Няхай заўсёды святая імша будзе ў тваім жыцці перажытая з такой свядомасцю пакоры, што я, святар, трымаю ў сваіх далонях Пана Езуса, якога перадаю далей другому чалавеку. Ксёндз Алексей, ты шчаслівы, бо напоўнены Духам Святым, бо выбраны праз Бога, каб быць шчаслівым і каб гэтае шчасце, Божае шчасце, несці другому чалавеку. І таму жадаю табе: будь шчаслівым, напаўняйся моцай Духа Святога, глядзі на Езуса, бо Ён твой Бог, які цябе выбраў. А вы, дарагія браты і сёстры, вы таксама напаўняйцеся Духам Святым і ў тым, каб маліцца за вашых святароў. Вы ў адказе, в ответе за гэтага маладога святара. А як в ответе? У малітве за яго. Ён моліцца за вас і будзе маліцца за тых, ад якіх людзей выбраў яго Бог. Маліцеся за яго. Маліцеся за наш святароў. Бо патрэба многа малітвы, каб мы, святары, былі святымі. Хочаце святога пробашча ці не? Я не хочу, каб ён мяняўся вас, ваш пробашч. Але як будзе біскупам, то што? Зноў яшчэ адзін біскуп. Маліцеся за сваіх святароў і за нас усіх святароў, каб мы былі святымі. Каб ксёндз Алексей сваё жыццё перажыў так, каб быў святым святаром. Бо калі не будзе вашай малітвы, то мы будзем такімі, якія ёсць без вашай малітвы. А з вашай малітвы мы будзем святымі. Верце ў гэта, бо я ў гэта моцна веру. Веру ў сілу малітвы. Мама і тата, вы, можна сказаць, аддалі свайго сына, найстарэйшага, але вы атрымалі яшчэ болей. Цяпер мы ўсе вашыя дзеці. Мы вашыя дзеці. І памятайце заўсёды, што малітва бацькоў, мамы і таты мае вялікую моц за сваіх дзяцей. І за святара, і за другіх вашых сыноў. Маліцеся, бо
и верьте в эту моц молитвы батьківської, благословляйте ваших дітей. Це ваша сила, яку дарите їм, а праз ваше благословення, ваші діти, нехай несуть цей світ Божий іншим людям. І дякую вам за те, що дозволили вашому сину стати святаром. Це велика відказність. Відомо, це Бог. Але коли батьки благословляють те, що ви вчинили перед святою мшою, то це справді велика справа. Справа на все життя, о батьківське благословення. Дякую вам за це. І нехай це спокій, який дає нам Ісус, гляжу на часи, о Боже. Це перша частина, у мене ще 4. І так, дякую вам, брати і сестри, бо я вірю, ведаючи Ліду, які тут люди, які тут ви, я ведаю і вірю, що молитва буде тривати. Будете молитися далі за святару і за ксенза Алексея? Так. Молодежь? Дітки? І нехай так буде. Пан Ісус каже, спокій усім нам. Нехай Божий спокій буде в наших серцях. Нехай радость Божия, яку дає нам Бог, буде в нас. Діліться этой радостью. Ксенз Алексей, і ти будь радостний кожен день. Навіть як комусь це не сподобається. Будь радостний і будь святим. Амінь. Вызнаем теперь нашу святую веру, веру в единого Бога, Отца и Сына, Створителя всего важного и неважного, и в единого Бога Иисуса Христа, Сына Божия, за Отца народженного перед всеми веками, Бога от Бога, святого Царя, Бога соправного от Бога соправного, народженного и створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталось, и Он для нас людей, и для наших избавлений, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девой Марии, и стався человеком, укрыжован Александр за нас, при Понском Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по воде Писания, и взошел на небо, сядить праворушится, и снова прийти в хвале, судить живых и померных, и его владарство не будет конца. Веру в Духа Святого, Пане Животворцу, який за Отца и Сына походить, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял раз пророка, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крест для отпущения грехов, и сжигаю воскрешение померлых, и життя вечного в Божьем свете. З довіром узнесем нашої молитви до Бога Отця, який з'являється криницею усілякого добра. Молимся за папу Льва, наших біскупаў і усіх святароў, каб верныя добрай навіне з адвагай і любоўю вялі Божы люд да спаўлення. Молімся за ксяндза Алексея, які сёння распачынае сваё служэнне. Напоўні яго, Пане, моцай Духа Святога, каб заўсёды быў руплівым слугой Тваіх таямніцаў, мудрым спаведніком і чулым пастырам. Молімся за бацькоў, братоў і сясцёр,
кросных і блізкіх нашага новапасвечанага брата. З удзячнасцю за дар яго жыцця і паклікання просім для іх здароўя, патрэбных ласкаў і шчодрага Божага благаслаўлення. Молімся за памерлых сям'і сённяшняга цэлебранта, за яго выхавацеляў, сяброў і ўсіх, хто спрычыніўся да яго шляху да святарства. Адары іх, Пані, вечным спакоем і радасцю неба. Молімся, каб моладзь нашай дыяцэзіі, каб па прыкладзе гэтага новага слугі алтара адважна адказвала на Божы голас. Пашлі, Пані, святых і руплівых работнікаў на Тваё жніво. Молімся за ўсіх удзельнікаў гэтай радаснай Эўхарыстыі. Праз заступніцтва на свяцейшай Панны Марыі, Маці святароў, навучы нас заўсёды з верай прымаць цела і кроў Твайго Сына і быць жывым сведчаннем Тваёй любові ў свеце. Божа, крыніца усялякай святасці, выслухай малітвы, якія мы ўзносім да Цябе з пакорай і даверам. Умацовай нас у веры, надзеі і любові і давядзі да паўнаты жыцця ў Тваім валадарстве. Праз Хрыста, Пана нашага. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Боже, Ты шчодра надзяляеш свой касцёл нябеснымі дарамі. Просім Цябе, Ойча нябесны,
Учини, каб Дух Святый дал нам глыбей зразуметь таемницу хрыстычной ахвяры и привел нас до полного познания правды, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору сердце. Подякуем Пану Богу нашему. За правды годно гэта и справедливо, слушно и избавена, каб мы заўсёды и усюду Табе складали подяку. Пане святый Ойча, усемогутный, вечный Боже, Ты, каб завершить исполнение пасхальной таямницы, спасла сёння Духа Святого на всех, кого принял за своих усыновленных детей у Христе, Твоим одинародным Сыне. Гэты Дух Святый при нараджении Костёла открыл усім народам сапраўднага Бога и изъяднал розные мовы у вызнании одиной веры. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анёлов разом с усими святыми спевают Табе гимн хвалы, неспынно вскликаючи. Милостивый Ойша, покорно просим и молим Тебе, праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, каб принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и безоганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святый католицкий костел. Будь ласкавы адорваць супакоем, аховаць, яднаць и кіраваць им во всем свете, разом со слугой Твоим папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром и усими, кто верно заховая и вызнае католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, про слугаў Твоих, про всех тут присутных, веру и отданность, яких Ты ведаешь. За их мы приносим Табе гэту ахвяру хвалы, и яны таксама яе Табе приносят. За сябе и за всех своих близких, за откупление своих душаў, за надею на збавление и уратование, узносят свои молитвы до Тебе, до Бога вечного, живого и правдивого. У едности з усім костелом, у найсвятейший день Пятидесятницы, коли Дух Святый объявился апостолом у огненных языках, найперш с пашаною вспоминаем благословленную завсёды Панну Марию, Маці Бога и Пана нашего Иисуса Христа, а так само святого Юзефа, обранника Найсвятейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих,
Петра и Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Филиппа, Бартоломея, Матвея, Симона и Тадевуша, Лина, Клета, Климента, Сикста, Корнелия, Киприяна, Лаврентия, Хризагона, Яна и Павла, Косма и Дам'яна, и усіх святых Твоих, праз их заслуги и молитвы, нехай во всім аховае нас Твоя опека. Пане, ласкаво прими, просим гэтую ахвяру ад нас, Твоих слугаў, и ад усёй сям'і Твоей. Захавай дни наши у Твоим супокоі, збав нас ад вечнага асуджэння и долучи до Твоих выбранных. Просим Тебе, Божа, моцаю свайго благословления, освяти гэтыя дары и учини их досканалую и милую Тебе ахвярой, каб стали яны для нас телом и крывёю Твоего наймилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напярэдадні муки Ён узяў хлеб у свае святые достойные руки, поднял вочы до неба, да Тебе, Бога свайго, Айца Всемагутнага, и подяку Тебе складаючы, благословил, ламаў и раздавал своим вучням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, мы слуги Твои, Твой люд святый, успоминаючи благословленную муку и у воскресение, а так само хвалебное у небоушествия Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшей величи Твоей, с Твоих даров и щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на яе милостиво и спогадно, и ласкаво прими яе, як принял дары праведного слуги Твоего Абеля, ахвяру патриарха нашего Авраама, и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивысшейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтарь, прад аблічча Твоей боскай велічы, каб заўсёды усе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі.
Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і спакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будзь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апостоламі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Александром, Марцелінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуай, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню, праз Хрыста Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы ли завсёды вольные от греху и захованные от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. От Твое благодарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вічні. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою.
вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную.
Молимся. Усе наполнились Духом Святым. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заховай, просим, спасланную нам ласку, каб дейсным был у нас дар Духа Святого, а духовный посилок да помог нам досягнуть вечного откупления. Праз Христа, Пана нашего. Слухаємо парафіяльні об'яви, урочистостями, але життя парафії триває далі. Святий Ружанець на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак. Каралевы супакою, аўторак каралева апостала, ў сераду Маці Божай Суцяшальніцы, у чацвер Маці Божай Радзіцелькі, у пятніцу Маці Божай з Люрд, у суботу Маці Божай Ларэтанскай, а ў нядзелю о 18 гадзіне каралевы ўсіх святых. Заўтра ў панядзелак, 25 мая, другі дзень свят спаслання Духа Святога, свята Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла. Святыя імшы ў нашым касцёле адбудуцца як у звычайны дзень у 8, у 9:30 і у 18:30. Таксама заўтрашні дзень – гэта другая гадавіна біскупскага пасвячэння нашага біскупа Владзіміра. Молімся за пастыра нашай дыяцэзіі і заахвочваю, вядома, скласці яму віншаванне ў розных формах, якіх толькі можаце, заахвочваю да гэтага. У гэты дзень таксама у цвермах каля цудоўнага крыжа адбудзецца святая імша а гадзіне 18. Штогод на другі дзень пасля святаў спаслання Духа Святога мы выязджаем у цвермы, там, дзе калісьці знаходзілася капліца і быў і ёсць па сённяшні дзень там цудоўны крыж, цудоўнае намоленае месца, якое калісьці пабудаваў ксёндз Хіпаліт Баярунец разам з парафіянамі. Яна заўсёды, гэтая капліца, была добра вядомая, вернікі вельмі лічна там збіраліся, і мы гэтую традыцыю прадаўжаем па сённяшні дзень. Таму каля гэтага цудоўнага крыжа заўтра у 18:00 разам збярэмся, каб адправіць святую Эўхарыстыю ў гонар Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла, цэлебраваць гэтую Эўхарыстыю. Там будуць нашыя прэзбітары, ксёндз Аляксей, ксёндз Віталій, поэтому усіх сардэчна заахвочваем, каб там таксама аб ласках патрэбных для нас і нашых блізкіх у цудоўным гэтым месцы добрага Бога прасіць. Будзе магчымасць традыцыйна дабрацца да цвермаў і вярнуцца далей аўтобусам. Тыя, хто хоча скарыстацца з гэтай аказіі, вялікая просьба прыйсці пад касцёл заўтра ў 16:30. Аўтобус завязе туды і таксама назад. 26 мая ўспамін святога Філіпа Неры, прэзбітара, 28 мая свята Езуса Хрыста Найвышэйшага і вечнага святара, а 31 мая урачыстасць Найсвяцейшай Троіцы ў парафіі Бердаўка і Крупава парафіяльны фэст. Таксама у гэтую нядзелю 31 мая у нашай парафіі падчас святой імшы на 11 і 13:00 адбудзецца урачыстасць першай святой камуніі. Таму сардэчна просім, каб імшы а гадзіне 11 і 13 у гэты дзень пакінуць для дзяцей першакамунійных, для іх сем'яў і родных, каб не было натоўпу ў касцёле. Заахвочваю выбраць сабе іншы час, у 9 раніцы прыйсці, магчыма, пасля абеда, чи на 3 часа у капліцу святой Барбары. Там будзе таксама магчымасць прыйсці. Вось, каб дзеці, іх сем'і, каб было трошкі ім больш-менш. Дзякую усім за зразуменне і заахвочваю да гэтага. Таксама споведь бацькоў першакамунійных дзяцей будзе на працягу гэтага тыдня падчас кожнай святой імшы. Для першакамунійных дзяцей першая споведь адбудзецца ў пятніцу. Прыбіранне касцёла перад урачыстасцю першай святой камуніі. Таксама вялікая просьба, каб зарганізавалі бацькі першакамунійных дзяцей у пятніцу пасля вячэрняй святой імшы. Таксама з 2 па 7 чэрвеня в нашай парафіі адбудуцца канікулы з Богам. Усіх дзяцей сардэчна на гэтыя канікулы запрашаем. Заўтра, пасля вячэрняй святой імшы, таксама адбудзецца спатканне з бацькамі дзяцей, якіх у мінулым годзе прыступілі да святой камуніі, таксама рэпетыцыя з дзецьмі ў 19:30.
Святкаванне гадавіны першай святой камуніі адбудзецца 31 мая ў 16:00. У гэтым годзе наша парафія долучылася да фестывалю акадэмічнай арганнай музыкі Арс Магна Органі, дзякуючы якому на працягу амаль усяго лета у нашым касцёле будуць адбывацца арганныя канцэрты. Першы з іх адбудзецца 13 чэрвеня у 16:00. Гэта субота, усіх сардэчна запрашаем да ўдзелу, уваход вольны, заўсёды можна прыйсці і вось гэты арганны канцэрт паслухаць, вось дакрануцца да высокага мастацтва. Сардэчна ўсіх да гэтага запрашаем. Таксама у чэрвені адбудзецца ў Тракелях з'езд малітоўнага руху малітвы за святароў Маргарытка па справах выезду, і захвочваю паехаць там, і па справах выезду таксама можна звярнуцца да пані Тэрэсы або ў закрыстую. Таксама з дазволу касцёльных уладаў у наступную нядзелю будзе магчымасць скласці ахвяраванне на лячэнне цяжкахворай дзяўчынкі Златы Заяц, якая пражывае ў Гродно ў парафіі Дзевятоўка, якая патрабуе вельмі каштоўнай трансплантацыі костнага мозгу. Вось этой вельмі патрэбнай для аперацыі. Заахвочваем у наступную нядзелю да ахвярнасці і аб дапамозе ў гэтай справе для яе прыедуць блізкія, родныя, хтосьці сям'і будуць пры выхадзе з касцёла гэтыя ахвяры збіраць. Заахвочваем да адкрыцця сваіх сэрцаў і аб дапамозе ў гэтай справе. Таксама 7 чэрвеня у гэтым годзе плануем правесці эўхарыстычную працэсію Божага цела па вуліцах нашага горада. Больш дакладная інфармацыя будзе дадзена трошкі пазней, але ўжо цяпер сардэчна просім запланаваць гэты дзень так, каб быць на ўрачыстай святой імшы, каб быць у працэсіі, прыняць удзел у гэтай працэсіі Божага цела. Праўдападобна, як будзе дазвол адпаведных уладаў, то мы распачнем урачыстасць Божага цела ў нядзелю 7 чэрвеня ў 11:00. Поэтому заахвочваю усіх прыняць удзел, вось каб мы чынна засведчылі аб нашай глыбокай веры у Хрыста Эўхарыстычнага. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці нашай парафіі. Дзякуй усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Што ж, цяпер парадак нашых набажэнстваў будзе наступны. Зложым нашы віншаванні ад парафіян для нашага ксяндза Аляксея. Пазней прамовіць ён і будзе таксама урачыстае благаславенства на прэзбітара. Гэта адна з найважнейшых частак урачыстасці прыміцыйнай святой імшы. Як мы добра ведаем, святар адзіным, чым можа з намі падзяліцца, і вельмі важным, гэта сваім благаславенствам, хрыстовым благаславенствам праз яго рукі. Бог хоча нам яго ўдзяліць, пагэтаму заахвочваю цярпяліва дачакацца свайго благаславенства, прыняць яго, ну і заахвочваю маліцца ў інтэнцыі нашага святара Аляксея. Пакуль яшчэ тут мне даюць мінутку сказаць і падсумоўваючы гэтую набажэнства, нашу святую імшу, вось святарства з'яўляецца не толькі такім прывілеем, не толькі выróżnieniem яго, але ў першую чаргу місіяй і абавязкам. І заахвочваю, каб мы за яго маліліся, ён першую святую імшу тут адправіць у розных месцах, кутках нашай дыяцэзіі. Ён будзе працаваць, абвяшчаць Божае Слова, няхай ён адчувае гэтую падтрымку нас як парафіі, няхай годна па-божаму спаўняе гэтую місію, каб кожны, хто будзе ведаць яго, што ён святар з лідскай фары, каб мы маглі ім ганарыцца, і толькі так, а іншых варыянтаў у нас няма, пагэтаму заахвочваю падтрымліваць, маліцца. Ну а табе, ксёндз Аляксей, жадаем, каб сапраўды ты прадаўжаў тую важную і добрую місію, якую табе Бог калісьці распачаў і прадаўжае. Толькі пачатак святарскага шляху, толькі першыя крокі. Яны вельмі урачыстыя, вельмі важныя, але заўтра наступіць ужо штодзённасць, заўтра распачнецца святарская праца менш заўважальная, але можа яшчэ больш важнейшая. Так што няхай маці Марыя, маці касцёла, дазволіць табе свой уклад у будаванне гэтага касцёла унесці. Няхай так станецца. А цяпер можам павіншаваць. Так дзіўна ўсё ў жыцці бывае. Багата часу праміне, як Езус раптам запытае: «Мой сын, ці любіш ты мяне?» І што сказаць на тыя словы? Ці ў супакоі, ці ў жарбе. Яму служыць ва ўсім гатовы. Прамовіш: «Я люблю цябе».
Айон, паси моих овечек, и тут же ты иди за мной, и без ваганию, и без прэчак. Ты взял свой шчыт и посох свой, и ў свет пошел, каб сеять веры, каб Божий статок захавать, каб замыкать от злого дзверы, каб сердце шерствие змянять. Святарство тяжкая дорога, и хай поедет по воде Пан Езус, Сын и Слово Бога, праз крыж святы Тебе вядзе. Няхай Твоих прагменняў чашу жыццё сваім напомніць Бог. Мы за Цябе малітву нашу складаем ля ягоных ног. Дорогий ксёндз Алексей, вельмі цешимся, што менавіта так можа да вас звярнуцца, бо цяпер вы ўжо з'яўляюцца сапраўдным Христовым святаром. Дзякую Пану Богу за дар вашага святарства, за тое, што адным пастырам болей багацейша наша краіна. Ад імя моладзі нашай парафіі хочам павіншаваць вас з такой вялікай падзеі святарскіх пасвечняў. Жадаем мужна, як апосталы, сведчыць аб Божай любові і прабачэнні, асабліва ў сакраменце пакаяння. Жадаем з вялікай чуласцю і пяшчотай, як Марыя, туліць у сваіх далонях Божага Сына ў Эўхарыстыі і даваць яго прагнучым і збалелым душам. Жадаем цешыцца і весяліцца, бо ваше імя запісана на небёсах, а на вашай душы Бог пакінуў незнішчальную пячаць прыналежнасці да святароў, выбраных слугаў Божага валадарства. Нашыя пажаданні, якіх намнога болей, ператвараем у нашыя малітвы за вас і заўсёды чакаем у нашай роднай ліды пары. Дорогой ксёндз Алексей, вчера вы приняли сакрамент святарства, тому от лица министрантов и кандидатов хотим поздравить вас с вашим посвящением в ксензы. Желаем, чтобы Господь Бог благословлял и направлял вас на вашем пути. Пусть в вашей жизни всегда будет крепкая вера, искренние молитвы, добро, праведность, а также любовь к ближним и к Богу. Желаем, чтобы Господь Бог одарил вас теми дарами, которые нужны вам в вашем служении. Поздравляем! Дорогі ксенз-премінціянт Алексей, вельмі радасна для нас, для всей нашей парафіі бачыць вас пры алтары. Калісьці вы тут стаялі маленькім хлопчыкам, а цяпер як Христовы святар. Праслаўляем добрага Бога за дар вашага жыцця, за вашых бацькоў і за вашае пакліканне да святарства. Гэта вялікае благаслаўленне не толькі для вашай сям'і, але і для ўсёй нашай парафіі, для ўсёй ліды. Жадаем вам Божай моцы, жадаем вам моцы Божай вернасці Евангелію і агню Духа Святога, каб вашае служэнне было сапраўдным працягам місіі Христа на зямлі. А мы будем заўсёды падтрымліваць вас малітвамі. Ксенз Алексей, мы очень рады видеть вас сегодня в новом статусе, в статусе священника, в статусе ксенза. Мы вас приветствуем. Да, мы знаем вас много-много-много лет, мы рады за вас. Мы вас встречаем, мы искренне вам желаем всего самого хорошего.
Вот в жизни вашей, я думаю, было два момента, когда вы переступили порог смело, с отвагой, с уверенностью, с большими надеждами, с целями, порог духовной семинарии. И с Божьей помощью вы закончили, вы стали ксензом. Мы рады за вас. И сегодня вы с уверенностью, гордостью и радостью переступили порог уже костела в статусе ксенза. Мы рады за вас, мы гордимся вами, мы желаем вам искренне от всей нашей парафии, дружной, большой, вот как семья, желаем вам, чтобы Бог одарил вас здоровьем, терпением, чтобы у вас все было хорошо, чтобы вы улыбались, чтобы вы никогда не пожалели о том, что вы выбрали вот этот трудный, но для нас всех нужный путь. Низкий вам поклон. И поклон низкий вашим родителям за хорошее воспитание, за то, что вот они не препятствовали вам, а поддержали вас и дали вам дорогу с Богом. Мы гордимся вами, желаем вам и вашим родителям, всей вашей семье крепкого здоровья, долгих лет жизни в здравии. Правда, ваш сын замечательный, мы гордимся им. Всего самого-самого наилучшего. Низкий поклон. Не буду довго казати, бо яшчэ ксёндз Віталій чакае на свою першую праміцыйную святую імшу. Таму хачу, па-перш, проста падзякаваць. Перш усяго падзякаваць Богу за дар святарства, за тое, што Ён даверыў мне гэтую місію, быць Яго інструментам, у Яго руках і быць годным спаўняць найсвяцейшую ахвяру. Таксама хачу падзякаваць ксёндзу біскупу Владзіміру, бо сапраўды гэта быў мой першы пробаш, які на працягу гадоў заўсёды мяне падтрымліваў і даваў добры прыклад святарскай адданасці. Хачу падзякаваць ксёндзу Віталію, цяперашняму пробашу Лідафары, які на працягу доўгіх лет таксама даваў сведчанне святара, якога памятаю яшчэ нават з дзяцінства. Няхай добры Бог штодзённа падтрымлівае вас, ксёндз Віталій, на шляху да святасці, каб для вас гэта было самай галоўнай і найважнейшай мэтай. Падзяка для сваіх родных і блізкіх, мама, тата, браты, за тое, што ад самага пачатку вы былі згодны на мой выбар і падтрымлівалі мяне, дзе б я не знаходзіўся, што б я не рабіў. Вы заўсёды былі побач са мной. Дзякуй за жыццё, любоў і выхаванне. Дзякуй ксёндзу Андрэю за прамоўленае Божае Слова, за прысутнасць і таксама малітву. Падзяка для ўсіх святароў, якія прычыніліся да ўдзелу у малітве за мяне. Падзяка дарагім клерыкам, семінарыстам за тое, што былі са мной на працягу гэтых семінарыйных гадоў, а таксама за дапамогу ва упрыгожванні гэтай літургіі. Дзякуй сёстрам законным за вашу прысутнасць, за вашу падтрымку і таксама малітву. Дзякуй моладзі за прыгожы спеў, за ваши громкія, звонкія галасы. І дзякуй усім вам за сведчанне вашай веры, за вашу прысутнасць, за добрыя шчырыя сэрцы, асабліва тым, хто ахвяраваў свой час, сродкі на падрыхтоўку гэтай урачыстасці, дапамагаў у арганізацыі. Няхай добры Бог вам за гэта ўсім шчодра ўзнагародзіць. Моцай прывілеі, дадзенай святым айцом, святар новапрэзбітар удзеліць цяпер усім тут прысутным папскае благаслаўленне, а тыя, хто прыняў святую камунію, ці зробіць гэта ў бліжэйшы час і памоліцца ў інтэнцыі святога айца, змогуць атрымаць таксама поўны адпуст. Пан з вами, дапамога наша ў імені Пана. Молімся. Усімагутны міласэрны Божа,
дай нам дапамогу з неба і выслухай ласкава малітвы сабранага тут люду, якія у пакоры сэрца просяць аб прабачэнні грахоў і аб Тваім благаслаўленні. Выцягні над імі правіцу сваёй міласэрнасці і адры усіх паўнатой Твайго благаслаўлення. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Благословление святароў. Няхай Пан памножыць у табе ласку Духа Святога, атрыманую праз ускладанне рук, каб ты быў годным слугою Хрыста і верным распарадчыкам Божых таямніц. Няхай Бог адорыць цябе доўгім жыццём і ласкаю вытрываласці, каб ты мог добра закончыць цяжар святарскага жыцця, падтрыманы дапамогаю нашага Пана Езуса Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Благословление семинаристов. Няхай Бог дасць табе сэрца чыстае і добры розум, каб ты мог паглыбляць таямніцы веры і заслужыць удзел у святарстве Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Благословление батьки и маті. Прымі, Ойча, маці і бацькі, Божае благаслаўленне, якім Пан адарыў мяне. Няхай благаславіць цябе Пан магуцяў, каб ты цешыўся трывалым здароўем душы і цела. Няхай споўніць усе твае просьбы і дапамагае ў тваіх намерах. Няхай Бог адорыць цябе доўгім жыццём, а калі будуць падаць твае сілы, няхай Ён не пакідае цябе, але памножыць ласку вытрываласці аж да канца, каб ты мог і магла стаць удзельнікам вечнай спадчыны у імя Пана нашага Езуса Хрыста. Благословление братов. Прыміце, браты, Божае благаслаўленне, праз якое няхай сыдзе на вас Божая ласка, каб вы, умацаваныя магутнасцю Айца Всемагутнага
навучаныя мудрасцю Божага Сына і распаленыя любоўю Духа Святога, узрасталі ў мудрасці і ласцы ў Бога і ў людзей. Амен. Благословление консекрованных особов. Няхай Бог сваім благаслаўленнем учыніць, каб вы хваліліся толькі крыжам Пана нашага Езуса Хрыста, праз якога свет укрыжаваны для вас, а вы для свету. Няхай Пан, якому вы абяцалі верна служыць, сам будзе вашай узнагародай. Амен. Благословление іншых особаў. Станьце, калі ласка, як да камуніі. Благословление Бога Всемогутнага няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды у імя Айца і Сына і Духа Святога.
благословлення Твоєго Батьки, нехай сподорожнічає Тобі на шляху Твоєго святарського життя. Благословлення Твоєї Матері, нехай сподорожнічає Тобі, Марія, Тобі на шляху Твоєго святарського життя. Марія, королева святаров, нехай оборонить Тебе своєю опекою. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогие браты и сестры, збираемся мы сегодня на Святой Евхаристии, казалось, неделя, что надзвичайно кожный верующий католик повинен быть подчас недельной Святой Мши. Тем больше, что урочистое послание Святого Духа. Однако сегодняшняя Святая Мша в нашей святыне незвичайная. Ми вітаємо в нашій святині ксяндза Віталія Семенова, того, якого ми добре відали у різних постатях, починаючи від малого дитяті, міністранта. Ми добре його відали як семінариста, а в опошніх місяцях ми добре його відали як нашого д'якона з нашої парафії. Ми його відаємо як нашого сябра, родного парафіянина. Сьогодні, у першоню, у цьому місці, у цій святині, ми вітаємо його як святара, який на гэтым Божым алтары зложить найсвятейшую ахвяру, отправить першую святую мшу. Ксёндз Віталій, ты знаходишься у парафіяльнай супольнасці, добра табе вядомай, але супольнасці, якая мае каля 600 год свайго існавання. Гэта не першая святыня нашай парафіі. Па розных прычынах яны разбураліся, аднаўляліся, але заўсёды было нязменным адно. У гэтай супольнасці заўсёды быў святар, які служыў найсвяцейшую ахвяру, які сваім служэннем, сваёй малітвай прыносіў жывога Хрыста ў гэтую парафію, які яднаў людзей у сакраменце святой споведзі, справаваў іншыя сакраменты. І гэта падстава існавання нашай супольнасці, увогуле падстава існавання Касцёла. І ты, ксёндз Віталій, які тут, у гэтым месцы, распачнеш сваю першую святую мшу, будзеш тым, хто стане часткай гэтай гісторыі. Будзеш тым, хто пачне прадаўжаць тое, што рабілі вялікія святары, шматлікія святары перад табой праз гэтыя стагоддзі. Вітаем цябе сардэчна у гэтай парафіі. Цешымся, што можаш увайсці ў гісторыю гэтай супольнасці парафіяльнай. І адначасова заахвочваем, каб вось гэта першы момант тваёй святой мшы, момант вялікай тваёй адказнасці, каб ён напоўніў цябе гэтай моцай і сілай ісці далей і будаваць касцёл. Праўдападобна, напэўна, ксёндз біскуп, добра нам вядомы, не адважыцца ў сваю родную парафію пасылаць на служэнне святара. У розных парафіях нашай дыяцэзіі Бог дазволіць табе служыць. У розных кутках нашага касцёла з волі біскупа ты будзеш абвяшчаць Божае Слова. І няхай гэтае абвяшчанне будзе напоўнена той самай моцай, якую ты чэрпаў праз гады свайго семінарыйнага, клерыцкага жыцця. Няхай яна будзе напоўнена той моцай духоўнай спадчыны, якую мае наша супольная парафія. Няхай так станецца. Няхай ты станеш тым, хто будзе прадаўжаць умацоўваць і далей будаваць гэтыя жывыя камяні Хрыстовага касцёла, шукаючы тых, хто знаходзіцца ў цемры, падкажа нам сённяшняе Божае Слова. Няхай ты пачуешся адказным станавіцца ў цяжэйшых момантах жыцця чалавека і ўслед за Хрыстом сённяшняга Евангелія ім абвяшчаць: супакой вам. Няхай так станецца, агорнем цябе нашай малітвай, будзем перажываць разам з табою твою супольную Эўхарыстыю, будзем разам з табою умацоўвацца Хрыстом. Няхай Маці Божая, Маці Касцёла цябе суправаджае в твоих першых кроках твайго святарскага служэння. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym, niech będą z wami wszystkimi. Дорогие браты и сестры, сегодня во урочистость послания Духа Святого маю великую радость и гонор целебровать свою первую проміційну імшу у своїм родним костюлі. Прагну скласти эту найсвятейшую ахвяру за усю нашу парафію. Молюся за усіх вас тут собраних і за усіх наших парафіян. Буду випрошувати для нас у Бога Усімогутнього потрібні дари і ласки. А так само доручаю Божій милосердності усіх померлих наших парафіян, просячи любячого і милосердного Бога о пробаченні їх земних провин і об ласці відпочивання у небесному владарстві. Узнajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Powiadam się. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
się. Boże, Ty przez misterium dnia dzisiejszego uświęcasz swój Kościół, ogarniający wszystkie ludy i narody. Ześlij dary Ducha Świętego na całą ziemię i dokonaj w sercach wiernych cudów, które zdziałałeś z początka, głoszenie Ewangelii. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. Калі настаў дзень Пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі, падзеленыя быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме юдэі, людзі пабожныя з усякага народу пад небам. Калі узняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гаворыць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і медзяне, і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кірынеяй, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, карынцяне і арабы, мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья земли. Спошли, Пане, Своего Духа, и обнови обличья
Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, ніхто не може сказати «Єзус Пан», коли не буде у Духу Святим. Розныя є дары, але той самий Дух. Розныя служэнні, але Пан адзіны і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё і ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. І як цела адно, але мае многа членаў, якіх хоць і шмат складаюць адно цела, так і Христос. Бо ўсе мы адным Духам ахрышчаныя у адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя. Усе напоеныя адным Духам. Гэта Слово Божие. Боже, Дух Святый, прийди, и небесного спошли, нам светла Твоего струмей. Ойче, обоих поспеши, сердца правду покажи, и свои дары нам дай. Сутешитель сердц людских, наимилейший гостюи, а солодостомлены, отпочинок смученным, и вода для прагнучих, сутешение плачучих. О святло счастливое, сердца вглыб вникливое, Твоих верных наполняй. Без Твоего дыхания, что ж ся родстворения, пустота и небытье, что нечистое в нас обмы, что засохло оживи, что поранение нас лячит, что у нас твердое схили, скрывлено промым чиним, холод сердца разогрей. Дай Твоим же верным Божьей ласки певным всем Твоих святых даров. Дай заслугу мужности, вытрывалость верности, дай и радость вечную. Амен. Аллилуйя, аллилуйя, о аллилуйя, о аллилуйя.
Приди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запали у их огонь своей любовью. О, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, о, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. О, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelii Pawła Jana. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Дорогие браты и сестры, любая сям'я нового прэзбітара, а галоўнае ты, шановны ксёндз Віталій. Сёння незвычайны дзень, незвычайная нядзеля. Сёння дзень нараджэння Касцёла. Перажываем урачыстасць паслання Духа Святога. І адначасова твая, ксёндз Віталій, першая святая імша. Паважаны, можам сказаць, што такі выпадак унікальны. Ты, ксёндз Віталій, пачынаеш сваё служэнне у той самы дзень, калі Дух Святы пачаў дзейнічаць у касцёле. Дарагія, прыміце, гэта такі дзень, калі сам Бог глядзіць на зямлю і з неба і кажа: «Ну, нарэшце, мой хлопец сёння цэлебруе сваю першую святую імшу. Сёння ты, ксёндз Віталій, стаіш сярод сямейнай парафіяльнай супольнасці, якая атачала цябе малітвай на працягу семінарыйных гадоў, каб разам з імі дзякаваць Богу за дар святарства Хрыста і дзякаваць Богу за дар гэтай супольнасці. А мы, углядаючыся ў цябе, з верай і вялікай радасцю узносім да Бога падзяку за новага святара. «Я тут, бо ты клікаў мяне». Гэтыя словы маладога прарока Самуэля ты, ксёндз Віталій, выбраў сабе як мотта і размясціў на сваім прыміцыйным абразку. Яны гучаць як эха паклікання: «Я тут, бо ты клікаў мяне». Уяві сабе, што біскуп ходзіць па семінарыі і шукае, каму б даверыць парафію. І вось ты чуеш менавіта гэтыя словы: «Віталій, дзе ты?» А ты, можа, з-за страху, дзесьці схаваўшыся пад коўдрай, баючыся, яшчэ не гатовы, бо экзамен, можа, яшчэ не зданы якісьці па літургіцы ці якімсьці іншым прадмеце. І чуеш гэтыя словы: «Дзе ты?» Вылазіш і кажаш: «Я тут, бо ты клікаў мяне». Таксама і Бог аднойчы паклікаў цябе, і ты адказаў: «Я тут, бо ты клікаў мяне». І гэта самая адважная справа ў тваім жыцці. Бо дзень Пяцідзясятніцы, які сёння перажываем, гэта менавіта пра тое. Бог кліча людзей, якія не гатовыя, каб зрабіць іх гатовымі. Раптам стаўся шум з неба, быццам павеў ветру, і з'явіліся ім раздзеленыя языкі быццам агню. Браты і сёстры, пачулі гэтыя словы мы ў першым чытанні сёння. Паважаны брат, калі ты сёння станеш ля алтара і раптам пачуеш шум, не бойся, гэта Дух Святы правярае мікрафоны.
А калі ты ўбачыш вогненныя языкі над галовамі парафіянаў, тады сапраўды трэба маліцца, бо гэта значыць, што якасьці бабуля з лаўкі злавіла боскую энергію і зараз будзе гаварыць на розных мовах. Але калі так сур'ёзна, апосталы сядзелі ў страху, зачыніўшы дзверы. І раптам яны загаварылі на розных мовах. Ты, ксёндз Віталій, сёння і праз усё сваё жыццё будзеш прамаўляць. Спадзяюся, што твае родныя і парафіяне цябе зразумеюць. А калі не зразумеюць, значыць, што ў цябе ёсць дар моваў, і яшчэ толькі асталося ўключыць пераводчык. Дарагі брат, дар духа – гэта не якісьці супергеройскі касцюм. У Евангелі паводле Яна мы сёння пачулі, як Христос уваходзіць праз зачыненыя дзверы, дыхае на сваіх апосталаў і кажа: «Прыміце Духа Святога». Звярні ўвагу, яны былі напалоханыя, схаваліся. І Дух прыйшоў не для таго, каб зрабіць іх непераможнымі якімісьці супергероямі. Ён прыйшоў, каб яны выйшлі за дзвярэй. І табе у святарскім жыцці шмат разоў можа будзе хацецца зачыніцца на ключ ад розных абавязкаў, можа ад шматлікіх споведзяў, сустрэчаў. Але Дух будзе дыхаць табе ў патыліцу і казаць: «Выходзь, адчыняй і служы». Святы Павел кажа: «Аднаму даецца праз Духа слова мудрасці, іншаму слова веды, іншаму вера, іншаму дар ацалення». Ты, ксёндз Віталій, можаш таксама задаць сёння сабе пытанне: а які дар атрымаў я? Павел тлумачыць: усё цела адно. Рука не можа сказаць назе: «Ты мне не патрэбна». А калі ў тваёй першай парафіі будзе якая пані Зося, якая пячэ пірагі смачныя з капустай, гэта яе дар. Калі будзе якісьці дзед Петя, можа, які будзе прыходзіць на кожную ранішнюю імшу і спаць падчас тваіх казанняў, гэта таксама ягоны дар. Калі якосьці дзіця прыйдзе і будзе пытаць: «А чаму, ксёндз, у Бога такая доўгая барада?» Гэта таксама дар пытанняў, які вяртае нас да дзяцінства веры. Дух Святы размяркоўвае дары не па нашых заслугах, а па нашай патрэбе. Таму сёння не бойся, што ты недастаткова святы. Дастаткова. Ты тут, бо Ён цябе паклікаў. І гэта галоўны дар. Паважаны брат, гумар у святарстве – гэта сапраўды нашая зброя. Пачуццё гумару – гэта люстра нашай веры. Часам у семінарі хлопцы думаюць, што святар павінен хадзіць з тварам, нібыта наеўшыся кадзідла несмачнага, але пахучага. То не верце. Святар без пачуцця гумару – гэта як веласіпед без ланцугу. І прыгожы, і ёсць, але нікуды не паедзе. Дазвольце, раскажу таксама анекдот. Прыйшоў парафіянін да ксяндза ў дзень Пяцідзясятніцы і кажа: «Ксёндз, ці праўда, што Дух Святы сыходзіць, і калі сыходзіць, то можна гаварыць на мовах, якіх ніколі ў жыцці не вучыўся, не вывучаў?» «Кажа, праўда, сынку?» А гаворыць: «Так вось, мой сусед сёння, гаворыць, быў на ранішняй імшы і казаў, што вы прамовілі «Пане, змілуйся» спачатку па-лацінску, потом па-грэцку. Гэта дар, гэта праяўленне гэтага дару?» На што святар адказаў: «Не, гэта я проста забыўся». Але калі сур'ёзна, найвялікшы дар, які ты атрымаў, гэта дар, які атрымаў ты учора. Гэта дар быць пасродкам паміж Богам і людзьмі. І калі ты гэта будзеш рабіць з усмешкай, не з кіслай мінай, людзі пачуюць Евангелие не вушамі, а сэрцам. Таму няхай радасць ніколі не сыходзіць з твайго твару, будзе на ім відавочнай. Няхай любоў няспынна пашырае тваё сэрца, каб яно магло змясціць усіх, да каго пашле цябе Бог. Няхай надзея будзе тваім другім імем, каб ты ніколі не губляў веры ў іншага чалавека. Каб ты мог гэтую надзею распаўсюджваць і ўмацоўваць. Каб нават тыя, хто ўжо засумняваўся, можа, ў сваіх сілах, не верыць, што можа вярнуцца да Бога, змаглі ж сапраўды жыць тваёй надзеяй. А надзея не расчаруе, бо любоў Божая вылілася ў сэрцы наша праз Духа Святога, які дадзены нам.
Блаженны брат, няхай вера будзе тваім правадніком у святарскім жыцці, якое ты толькі пачынаеш. Няхай дапамагае перажываць цяжкія хвіліны, бо золата выпрабоўваецца ў агні. Няхай дапамагае захоўваць разважлівасць у хвіліны радасці і шчасця, бо кожны, хто стаіць, павінен сцерагчыся, каб не ўпасці. Віталій, ты прыйшоў сюды, ў гэтую святыню, з думкай: я тут, бо ты клікаў мяне. Памятай, Бог кліча не таму, што мы ідэальныя, а таму, што Ён нас любіць. Калісьці апосталы, невукі, рыбакі, баязліўцы сталі з фундаментам касцёла. Сёння, у дзень спастання Духа Святога, у дзень тваіх прыміцы, жадаю табе гэтага шуму з неба, каб твае казанні не засыплялі, але абуджалі. Жадаю табе вогненных языкоў, каб не падпаліць амбону, а каб распаліць сэрцы людзей. Жадаю таксама табе зачыненых дзвярэй, якія ты адчыніш для кожнага, хто стукае. І жадаю табе гэтага сапраўднага гумару. Святар, які не ўмее смяяцца, падобна да кадзіла без вугля, прыгожы, але халодны. А вы, дарагія вернікі, дарагія парафіяне, падтрымайце новага святара, новага пастыра сваёй малітвай. Усе разам будзем прасіць Духа Святога, каб Ён, як калісьці на апосталаў, сышоў на гэты алтар, на цябе, малады святар, і на ўвесь Божы народ. Амен. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga. З даверам узнесем наши молитвы до Бога Отца, які з'являється криницею усілякого добра. Молимся за папу Льва, наших біскупаў і ўсіх святароў, каб верныя добрай навіне з адвагай і любов'ю вялі Божы люд да збаўлення. Молимся за ксяндза Віталія, які сёння распачынае сваё служэнне. Напоўні яго, Пане, моцай Духа Святога, каб заўсёды быў руплівым слугой Тваіх таямніцаў, мудрым спаведніком і чулым пастырам. Почуй нас, о Пане,
Молімся за бацькоў, братоў і сясцёр, хросных і блізкіх нашага новапасвечанага брата. З удзячнасцю за дар яго жыцця і паклікання просім для іх здароўя, патрэбных ласкаў і шчодрага Божага благаслаўлення. Молімся за памерлых з сям'і сённяшняга цэлебранта, за яго выхавацеляў, сяброў і ўсіх, хто спрычыніўся да яго святарскага шляху. Абдары іх, Пане, вечным спакоем і радасцю неба. Молімся за моладзь нашай дыяцэзіі, каб па прыкладзе гэтага новага слугі алтара адважна адказвалі на Божы голас. Пашлі, Пане, святых і руплівых работнікаў на Тваё жніво. Молімся за ўсіх удзельнікаў гэтай радаснай Еўхарыстыі. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці святароў, навучы нас заўсёды з верай прымаць цела і кроў Твайго Сына і быць жывым сведчаннем Тваёй любові ў свеце. Божа, крыніца усялякай святасці, выслухай малітвы, якія мы ўзносім да Цябе з пакорай і даверам. Умацоўвай нас у веры, надзеі і любові і давядзі да паўнаты жыцця ў Тваім валадарстве. Праз Хрыста, Пана нашага. Módlcie aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, spraw, aby zgodnie z obietnicą Twojego Syna Duch Święty dał nam głębiej zrozumieć tajemnicę Eucharystii i doprowadził nas do całej prawdy przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca.
Пісеньки складайми Пану Богу нашему. За правду годне, то и справедливо, слушно и избавенное, абысь мы завше и wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, aby doprowadzić do pełni misterium paschalne, zesłałeś dzisiaj Ducha Świętego na wszystkich, których uczyniłeś swoimi przybranymi dziećmi, jednoczących z Twoim jednorodzonym Synem. Duch Święty w początkach Kościoła dał wszystkim narodom poznać prawdziwego Boga i zjednoczył różne języki w wyznawaniu tej samej wiary. Dlatego pełnią łask paschalny. Radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając. Ojcze nieskończenie dobry, pokornie Cię błagamy przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, abyś przyjął i pobłogosławił te święte dary ofiarne. Składamy je Tobie przede wszystkim za Twój święty Kościół powszechny, razem z Twoim sługą, naszym papieżem Leonem i naszym biskupem Włodzimierzem oraz wszystkimi, którzy wiernie strzegą wiary katolickiej i apostolskiej. Obdarz swój Kościół pokojem i jednością, otaczaj opieką i rządź z nim na całej ziemi. Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach i o wszystkich tu zgromadzonych, których wiara i oddanie są Ci znane. Za nich składamy Tobie tę ofiarę uwielbienia, a także oni ją składają i wznoszą swoje modlitwy ku Tobie, Bogu wiecznemu, żywemu i prawdziwemu, za siebie oraz za wszystkich swoich bliskich, aby dostąpić odkupienia dusz swoich i osiągnąć zbawienie. Zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień Pięćdziesiątnicy, w którym Duch Święty stąpił na apostołów pod postacią ognistych języków. I ze czcią wspominamy najpierw pełną chwały Maryję, zawsze dziewicę, Matkę Boga i naszego Pana Jezusa Chrystusa, a także świętego Józefa, oblubieńcę Najświętszej Dziewicy oraz Twoich świętych apostołów i męczenników, Piotra i Pawła, Andrzeja, Jakuba, Jana, Tomasza, Jakuba, Filipa, Bartłomieja, Mateusza, Szymona i Tadeusza, Linusa, Kleta, Klemensa, Sextusa,
Корнелиуша, Циприяна, Wawrzynca, Chryzogona, Jana i Pawła, Kosmę i Damiana, i wszystkich Twoich świętych, przez ich zasługi i modlitwy otaczaj nas we wszystkim swoją przemożną opieką. Boże, przyjmij łaskawie tę ofiarę od nas, sług Twoich, i całego ludu Twego napełni nasze życie swoim pokojem. Zachowaj nas od wiecznego potępienia i dołącz do grona swoich wybranych. Prosimy Cię, Boże, uświęć tę ofiarę pełnią swojego błogosławieństwa. Mocą Twojego Ducha uczyń ją doskonałą i milą w sobie, aby się stała dla nas ciałem i krwią Twojego umiłowanego Syna, naszego Pana, Jezusa Chrystusa. On to w dzień przed męką wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce, podniósł oczy ku niebu, do Ciebie, Boga swojego Ojca Wszechmogącego, i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął ten przesławny kielich w swoje święte i czcigodne ręce, ponownie dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznanie Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia, Panie. Boże Ojcze, my Twoje słudzy oraz lud Twój święty, wspominając błogosławioną mękę zmartwychwstanie oraz chwalebne w niebo wstąpienie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, składamy Twojemu najwyższemu majestatowi z otrzymanych od Ciebie darów ofiarę czystą, świętą i doskonałą. Chleb święty życia wiecznego i kielich wiekuistego zbawienia. Racz wejrzeć na nie z miłością i łaskawie przyjąć, podobnie jak przyjąłeś dary swojego sługi sprawiedliwego Abla i ofiarę naszego patriarchy Abrahama oraz tę ofiarę, którą Ci złożył najwyższy Twój kapłan Melchizedek, jako zapowiedź ofiary doskonałej. Pokornie Cię błagamy, Wszechmogący Boże, niech Twój święty anioł zaniesie tę ofiarę na ołtarz w niebie przed oblicze boskiego majestatu Twego, abyśmy przyjmując z tego ołtarza najświętsze ciało i krew Twojego Syna otrzymali obfite błogosławieństwo i laskę. Pamiętaj, Boże, o swoich sługach i służebnicach, którzy przed nami odeszli ze znakiem wiary i śpią w pokoju. Błagamy Cię, daj tym zmarłym oraz wszystkim spoczywającym w Chrystusie udział w Twojej radości, światłości i pokoju. Również nam, Twoim grzesznym sługom, ufającym w Twoje wielkie miłosierdzie, daj udział we wspólnocie z Twoimi świętymi apostolami i męczennikami, Janem Chrzcicielem, Szczepanem, Maciejem, Barnabą, Ignacym, Aleksandrem, Marcelinem, Piotrem, Felicytą, Perpetuą, Agatą, Lucją, Agnieszką, Cecylią, Anastazją i wszystkimi Twoimi świętymi. Prosimy Cię, dopuść nas do ich grona, nie z powodu naszych zasług, lecz dzięki Twojemu przebaczeniu.
Przez Chrystusa naszego Pana, przez którego Boże wszystkie te dobro ustawicznie stwarzasz, uświęcasz, ożywiasz, błogosławisz i nam ich udzielasz. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Niebie, świeć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami „Pokój wam”. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gladzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Módlmy się. Боже, Ти уділяш своєму Костюлові надприродzonych darów, заховай ласка, którą Go obdarzyłeś, aby zawsze działała w nas moc Ducha Świętego, a pokarm eucharystyczny przez Niego uświęcony przyczynił się do naszego wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Паслухаем яшчэ парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак каралевы супакою, у аўторак каралевы апостала, у сераду Маці Божай Суцяшальніцы, у чацвер Маці Божай Радзіцелькі, у пятніцу Маці Божай з Люрд, у суботу Маці Божай Ларэтанскай, а ў нядзелю а 18 гадзіне каралевы усіх святых. У панядзелак, заўтра, 25 мая, другі святочны дзень, свята Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла. Святыя імшы ў нашым касцёле адбудуцца як у звычайны дзень у 8, 9:30 і ў 18:30. Таксама гэта дзень другой гадавіны біскупскага пасвячэння нашага біскупа Владзіміра. Молімся за пастыра нашай дыяцэзіі і, вядома, не забаронена, можна яму скласці віншаванні. Заахвочваем да гэтага, можаце смс-кі напісаць там ці што яшчэ. Можна ўсё гэта чыніць, напэўна, будзе рады і цешыцца з гэтага. Таксама ў гэты дзень у цвермах каля цудоўнага крыжа адбудзецца святая імша а 18 гадзіне. Традыцыйна, як штогод, шчыра ўсіх запрашаем да ўдзелу ў гэтай урачыстасці. Гэта цудоўнае намоленае месца, дзе калісьці стаяла капліца, якую пабудаваў ксёндз Іпаліт Баярунец разам з парафіянамі. Гэтая капліца была добра вядомай з цудаў, якія там адбываліся. Вернікі, якія маліліся каля таго крыжа, атрымлівалі асаблівыя Божыя ласкі. Няхай гэтая малітва і гэтая традыцыя трывае далей. Таму заўтра збярэмся там у 18:00 на святой імшы і там будзем маліцца аб ласках Божых для нас і нашых блізкіх. Сардэчна ўсіх да гэтай малітвы туды запрашаем у тую капліцу ў цвермах. Цэлебраваць Еўхарыстыю таксама там будуць для нас нашыя новапрэзбітары, ксёндз Алексей, ксёндз Віталій, прыміцу якога мы сёння перажываем, сардэчна ўсіх запрашаем. Яны адчуюць, што ўжо як бы гэты святочны настрой заканчвацца, трэба да сур'ёзнейшай работы брацца ў касцёле, паэтаму іх сардэчна да гэтага заахвочваем і супольна з імі будзем трываць. Таксама дабрацца да цвермаў і вярнуцца у Ліду можна будзе аўтобусам. Тыя, хто хочуць скарыстацца з гэтай аказіі, то, калі ласка, заахвочваем прыйсці да касцёла заўтра у 16:30. Таксама заўтра 26 мая касцёл успамінае святога Філіпа Неры, прэзбітара, 28 святая Ісуса Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара, 31 мая урачыстасць Найсвяцейшай Троіцы. У парафіях Бердаўка і Крупава парафіяльны фэст. У гэтую нядзелю, наступную нядзелю 31 мая, у нашай парафіі падчас святой імшы на 11 і 13:00 адбудзецца ўрачыстасць першай святой камуніі. Таму сардэчна просім, каб імшы а гадзіне 11 і 13 у гэты дзень у касцёле пакінуць для дзяцей першакамунійных, для іх сем'яў і родных, каб не было натоўпу ў касцёле, заахвочваем выбраць іншую, больш адпаведную святую імшу, чи з раніцы о 9 гадзіне, чи, магчыма, на 15:00 у капліцы святой Барбары, чи на іншыя імшы. Дзякуем всім за зразуменне і заахвочваем да гэтага. Споведь бацькоў першакамунійных дзяцей будзе на працягу гэтага тыдня падчас кожнай святой імшы. А для першакамунійных дзяцей першая споведь адбудзецца ў пятніцу. Прыбіранне касцёла перад урачыстасцю першай святой камуніі арганізуюць бацькі першакамунійных дзяцей у пятніцу пасля святой імшы. Таксама з 2 па 7 чэрвеня ў нашай парафіі адбудуцца канікулы з Богам. Сардэчна ўсіх дзяцей запрашаем на гэтыя канікулы. Таксама заўтра пасля вячэрняй святой імшы адбудзецца спатканне з бацькамі, дзеці якіх у мінулым годзе прыступілі да святой камуніі,
А таксама рэпетыцыя з дзецьмі ў 19:30. Святкаванне гадавіны першай камуніі адбудзецца 31 мая ў 16:00. У гэтым годзе наша парафія далучылася да фестывалю акадэмічнай арганнай музыкі «Агрс Магна Органі», дзякуючы якому на працягу амаль усяго лета ў нашым касцёле будуць адбывацца арганныя канцэрты арганнай музыкі. Першы з іх адбудзецца 13 чэрвеня, это субота, у 16:00. Усіх сардэчна на гэты канцэрт запрашаем. Таксама у чэрвені адбудзецца ў Тракелях з'езд малітоўнага руху малітвы за святароў Маргарытка. Па справах удзелу ў гэтым з'ездзе вялікая просьба звярнуцца да пані Тэрэсы альбо ў закрыстыю. Таксама з дазволу касцёльных уладаў у наступную нядзелю будзе магчымасць скласці ахвяраванні на лячэнне цяжкахворай дзяўчынкі Златы Заяц, якая пражывае ў Гродно ў парафіі Дзевятоўка, якая патрабуе вельмі каштоўнай трансплантацыі костнага мозга. Заахвочваем аб дапамозе ў гэтай справе ў наступную нядзелю. 7 чэрвеня ў гэтым годзе плануем правесці эўхарыстычную працэсію Божага цела па вуліцах Ліды. Больш дакладная інфармацыя будзе дададзена трошкі пазней, аднак ужо цяпер просім, заахвочваем і просім да ўдзелу ў гэтай працэсіі, каб працэсія Божага цела была праўдзівай маніфестацыяй нашай веры у Езуса Эўхарыстычнага. Так што 7 чэрвеня, праўдападобна, як будзе дазвол, то трошкі раней мы распачнем і святую імшу і працэсію ў 11:00. Хацелася б, каб нас было больш, каб мы так праявілі нашу веру, паказалі, што мы людзі, якія моляцца і прымаюць Хрыста ў сваё сэрца. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Столькі было б нашых парафіяльных аб'яваў на гэты тыдзень. Збліжаецца паступова да заканчэння ўжо прыміцыйная святая імша ксяндза Віталія у нашай парафіі. Святая імша праз некалькі хвілін закончыцца урачыстым благаслаўленнем. Спецыяльны прывілей папескі, які кожны прэзбітар мае для ўдзялення такога урачыстага благаслаўлення. І кончачы супольную малітву, гэтую прыміцыю, хацелася б пажадаць для ксяндза Віталія, нашага парафіяніна, і далей трываць пры эўхарыстычным Хрысце, далей спаўняць сваё заданне, быць тым, хто нясе Хрыста ў сэрца чалавека. Не толькі арганізатарам, не толькі красамоўным прапаведнікам, не толькі спаўняючым розныя свае іншыя функцыі душпастырскія чи арганізацыйныя ў розных парафіях, але ў першую чаргу быць гэтым другім Хрыстом, быць тым, хто праз каго Христос будзе прыходзіць у наша сэрца. Вельмі важнае, адказнае, магчыма, найважнейшае заданне, якое святар мае, каб тыя, да каго ён будзе пасланы, тыя, да каго цябе пашлюць ксёндз Віталій, каб яны перад табою ішлі ў гэтай дарозе, па гэтай дарозе да святасці, каб яны перад табою ўваходзілі ў валадарства Божае, каб тая паства, тыя людзі, да якіх ты будзеш прамаўляць, каб сапраўды Бога спазналі, праўдзівы крок у напрамку да святасці учынілі і збаўленыя былі. Калі святар гэта ўчыніць, то ягонае святарства будзе сапраўды споўнена і будзе сапраўды удала. Віншуем цябе з гэтым распачаццем тваёй вялікай святарскай дарогі тут, у сваім родным касцёле, у сваёй роднай парафіі. Няхай благаславенства Пана і наша малітва цябе ўвесь час суправаджаюць. А цяпер некалькі слоў віншавання нашаму прэміцыянту. Так дзіўна ўсё ў жыцці бывае, багата часу праміне, як Езус раптам запытае: «Мой сын, ці любіш ты мяне?» І што сказаць на тыя словы, ці ў супакоі, ці ў журбе? Яму ва ўсім служыць гатовы, прамовіш: «Я люблю цябе». А ён: «Пасі моих авечак». І тут жа: «Ты ідзі за мной». І без ваганняў, без спрэчак ты ўзяў свой шчыт і посах свой, і ў свет пайшоў, каб сеяць веру, каб Божы статак захаваць, каб замыкаць ад злога дзверы, каб сэрца чэрствае змяняць.
Святарство тяжкая дорога, і хай пае, як па вадзе, пан Езус сын, і слова Бога, праз крыж святы цябе вядзе, няхай тваіх парненём чашу жыццём сваім напоўніць Бог. Мы за цябе малітву нашу складаем ля ягоных ног. Дарагі ксёндз Віталій, вельмі цешымся, што менавіта так можам да вас звяртацца, бо цяпер вы ўжо з'яўляецесь сапраўдным хрыстовым святаром. Дзякуем пану Богу за дар вашага святарства, за тое, што адным пастырам болей багацейшая наша краіна. Ад імя моладзі нашай парафіі хочам павіншаваць вас так вялікай падзеяй святарскіх пасвенчанняў. Жадаем мужна, як апостолы, сведчыць о Божай любові і прабачэнні, асабліва ў сакраменце пакаяння. Жадаем з вялікай чуласцю і пяшчотай, як Марыя, туліць у сваіх далонях Божага Сына ў Эўхарыстыі і даваць прагнушым і збалелым душам. Жадаем цешыцца і весяліцца. Ваше імя запісана на нябёсах, а на вашай душы Бог пакінуў незнішчальную пячаць прыналежнасці да святароў, выбраных слугаў Божага владарства. Наши пожаданні, якіх намного болей, ператвараем у нашыя малітвы за вас і заўсёды чакаем у роднай Ліды Фары. Дарагі ксёндз прыміцыянт Віталій, вельмі радасна для нашай парафіі бачыць вас пры алтары. Калісьці вы тут стаялі маленькім хлопчыкам, а цяпер як хрыстовы святар. Праслаўляем добрага Бога за дар вашага жыцця, за вашых бацькоў і за вашае пакліканне да святарства. Гэта вялікае благаслаўленне не толькі для вашай сям'і, але і для ўсёй нашай парафіі, для ўсёй Ліды. Жадаем вам моцы Божай вернасці Евангелію і агню Духа Святога, каб ваше служэнне было сапраўдным працягам місіі Христа на зямлі, а мы будзем заўсёды падтрымліваць вас сваімі малітвамі. Drogi Ojcze, w dniu tak pięknym i wspaniałym życzę Ci sercem całym moc uśmiechu i radości, a od parafian wdzięczności, żeby był radosnym i szczęśliwym. Gorąco życzenie składamy, dużo zdrowia, słońce, błogosławieństwa Bożego na 100 lat błagamy. W ten radosny dzień witamy nowoprzezbiterza księdza Witalego. Radujmy się z tego, że dzisiaj razem z nami. Dziękujemy za sprawowanie mszy świętej, za modlitwę. Z całego serca w imieniu całej wspólnoty parafialnej życzymy dużo zdrowia, owocnej pracy, wytrwałości, pomyślności. Niech Pan Bóg zawsze dopomaga, niech Matka Boża zawsze okrywa swym macierzyńskim płaszczem Bożego błogosławieństwa. Oraz dziękujemy rodzicom za takiego dobrego syna. Z całego serca życzymy długich lat życia, zdrowia dużo, pomyślności, radości, wszystkiego najlepszego życzymy z całego serca. Niech Pan Bóg obdarzy wszystkimi łaskami.
Ксенс Виталий, вчера вы приняли сакрамент святарства. Поэтому от лица министрантов и кандидатов хотим вас поздравить с вашим посвящением ксензы. Желаем вам, чтобы Бог благословил и направил вас на вашем святарском пути. Пусть в вашей жизни всегда будет крепкая вера, искренняя молитва, добро, праведность и любовь к Богу и ближнему. Желаем вам, чтобы Господь одарил вас теми дарами, которые нужны в вашем служении. Дорогі брати і сестри, перша святая мша – гэта момант, якога семінарыст, клерык, присядьте, якога клерык чакае 7 гадоў. Увесь гэты этап ён разважае, пытае Бога, чаму я, просіць Бога благаславіць, умацаваць яго на дарозе семінарыйнай фармацыі. З цягам часу пасля згоды адпаведных святароў семінарысту ўдзяляюць па-першае д'яканскае пасвячэнне, а потым ужо святарскае. Малады чалавек уваходзіць у Христовае святарства, мае ўладу здзяйсняць пэўныя сакраменты і чыннасці. Потым, пасля адпаведнага часу, наступае момант спаўнення мары семінарыста, святарскія пасведчанні. Христос дазваляе нягоднаму, грэшнаму чалавеку стаць каля алтара, цэлебраваць Еўхарыстыю і іншыя сакраменты і ў пэўным сэнсе стаць тым, хто вядзе чалавека да Бога. Сёння хочацца толькі дзякаваць за незлічоныя даброты і ласкі, якімі адарыў Бог. Ён глянуў на мяне і паклікаў, таму дзякую Богу за такі вялікі дар і ласку стаць яго святаром. Для семінарыста, для клерыка першым прыкладам добрага святара з'яўляецца яго пропашча. Так Бог пакіраваў, што маю аж 2 пропашчаў. Ксяндза біскупа Уладзіміра і ксяндза каноніка Віталія. Дзякую біскупу Уладзіміру за тое, што на працягу майго свядомага жыцця быў і застаецца для мяне прыкладам святара і добрага чалавека. Менавіта пры тады яшчэ ксяндзу Уладзіміру я прыняў першую камунію, бежмаванне, пайшоў у семінарыю. Шчодрыя словы падзякі для ксяндза пропашча, ксяндза Віталія. Дзякую вам за падтрымку словам, учынкам і галоўнай малітвай. Дзякую вам за прыклад руплівага і добрага святара. Бо не можа быць добрага святара, калі ён не з'яўляецца добрым чалавекам. Дзякую вам за вашу дабрату і падтрымку. Словы падзякі для ксяндза Дмітрыя Мальца, які дапамагаў у арганізацыі. Дзякую вам, ксяндз Дмітрый, за адкрытае сэрца і за тое, што заўсёды гатовы прыйсці на дапамогу, і колькі б я ў яго не пытаў, не прасіў, ніколі мне не адмовіў. Дзякую ксяндзу Раману за прамоўленае Божае Слова. Дзякую вам за тое, што згадзіліся прамовіць казанне, як я узнаў, што гэта першае прэміцыйнае казанне ксяндза Рамана. Так сімвалічна, што моя першая мша і яго першае прэміцыйнае казанне. Так што дзякую вам, ксяндз Раман. Дзякую сёстрам законным за падрыхтоўку касцёла, за дэкарацыі, за малітву. Дзякуй вам, дарагія парафіяне, якія плялі вянок для прыміцыянта. Дзякуй за вашу дапамогу і прысвечаны час. Дзякуй майму брату, яго сям'і за тое, што вы ёсць у маім жыцці. Дзякую братам клерыкам, якія прысутнічаюць разам з намі, моляцца разам з намі. Дзякуй за вашу прысутнасць у час фармацыі, у семінарыі і сёння тут падчас маёй першай святой імшы. Дзякуй моладзі за прыгожы спеў, за тое, што згадзіліся упрыгожыць маю першую святую імшу, якую буду адпраўляць. І дзякуй вам, дарагія парафіяне, усім вам. Дзякую за вашу малітву, за ўсялякую дапамогу, якую ведае Бог. Няхай вам за ваше добрае сэрца узнагародзіць усемагутны Бог. І на заканчэнне засталіся самыя важныя людзі ў маім жыцці, это тата і мама. Дзякуй вам за дар жыцця, за выхаванне і прыклад веры. Дзякуй за шматлікія званкі па тэлефоне і пытанні, дзе ты, калі ты да хаты вернешся, за перажыванні, за кожны момант. Маеце сына святара. Думаю, нават не думалі, што так можа стацца. Дзякуй вам за ваше дабро і за вашу любоў.
хочу нікога мінуць, таму дзякую ўсім вам, прысутным на святой імшы, дзякую вам за вашу малітву, за падтрымку усялякім спосабам. Усім за ўсё вялікі дзякую. Усіх святароў, родных, блізкіх і запрошаных гасцей запрашаю на пачастунак у кафе ў Яна ў вёсцы Шайбакі. Цяпер адбудзецца прыміцыйнае благаслаўленне. Моцай прывілеі, дадзенай святым айцом, святар новапрэзбітар удзеліць цяпер усім тут прысутным папскае благаслаўленне. А тыя, хто прыняў святую камунію, ці зробіць гэта ў бліжэйшы час і памоліцца ў інтэнцыі святога айца, змогуць атрымаць таксама поўны адпуст. Пан з вамі, дапамога наша ў імені Пана. Молімся. Усемагутны міласэрны Божа, дай нам дапамогу з неба і выслухай ласкава малітвы сабранага тут люду, які ў пакоры сэрца просіць аб прабачэнні грахоў і аб Тваім благаслаўленні. Выцягні над імі правіцу сваёй міласэрнасці і адары ўсіх паўнатой Твайго благаслаўлення. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Благаслаўленне святароў. Няхай Пан памножыць у вас ласку Духа Святога, атрыманую праз ускладанне рук, каб вы былі годнымі слугамі Хрыста і вернымі распарадчыкамі Божых таямніцаў. Няхай Бог адорыць вас доўгім жыццём і ласкаю вытрываласці, каб вы маглі добра закончыць цяжар святарскага жыцця, падтрыманыя дапамогаю нашага Пана Езуса Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Благаслаўленне семінарыстаў. Няхай Бог дасць вам сэрца чыстае і добры розум, каб вы маглі паглыбляць таямніцы веры і заслужыць удзел у святарстве Хрыста, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Благаслаўленне бацькі і маці. Прымі, Ойча і Маці Божае, благаслаўленне, якім Пан адарыў вас. Няхай благаславіць вас Пан магуццяў, каб вы цешыліся трывалым здароўем душы і цела. Няхай споўніць усе вашыя просьбы і дапамагае ў вашых намерах. Няхай Бог адорыць вас доўгім жыццём,
А калі будуць падаць вашыя сілы, няхай ён не пакідае вас, але памножыць ласку вытрываласці аж да канца, каб вы маглі стаць удзельнікамі вечнай спадчыны у імя Пана нашага Езуса Христа. Благословление брата и его семьи. Прымі, брат Божае, благословленне, праз якое няхай сыдзе на цябе Божая ласка, каб ты, умацаваны магутнасцю Айца Всемагутнага, навучаны мудрасцю Божага Сына і распалены любоўю Духа Святога, узрастаў у мудрасці і ласцы у Бога і людзей. Благословление сестер законных. Няхай Бог сваім благословленнем учыніць, каб ты хваліўся толькі крыжам Пана нашага Езуса Христа, праз якога свет укрыжаваны для цябе, а ты для свету. Няхай Пан, якому ты абяцаў верна служыць, сам будзе тваёй узнагародай. Благословление іншых особаў. Для благословлення станьце так, як да камуні, калі ласка. Благословленне Бога Всемагутнага няхай сыдзе на цябе і застанецца назаўсёды у імя Айца і Сына і Духа Святога.